Вітаю вас, паважанае спадарства. Разам з вами Чаворка. І гэта, можна сказаць, моя першая спроба запісаць відео для свайго канала за апошнія некалькі гадоў. Да, немножечко я хвалююся. Гэтае відео чыста, можна сказаць, просто аглядальнае. Это не праходжанне гульні, не гульня, а чыста просто хочу подзяліцца са сваім светом са светом. Вось. Калі хто-небудзь гэта праглядзіць аднойчы, это будзе просто нейкім цудам, то можете напісаць каментар, парэкамендаваць праграмы, якія могуць мне дапамагчы ў рэдактыраванні відео. І, в прынцыпе, можете парэкамендаваць яшчэ і гульні, якія можна гуляць. Вось. Абавязкова все каментары прачту і, можа быць, во што-небудзь пагуляю такі. Так, перад тым, як аглядаць падрабязна ўвесь свой горад, хочу адысці на адлегласць невялічкую, вось тут, і паказаць, як ён выглядае са стараны. Да, я выкарыстоўваю стандартную графіку, не палепшаную, без шейдераў. Просто з-за таго, што, в прынцыпе, мой камп'ютар мне гэта дазваляе выкарыстоўваць, але я любитель старажытнага Майнкрафта, так сказаць, і, адпаведна, люблю, каб выглядала все ось так прыгожа. Ну, для мяне прыгожа, так вось стандартна, да. Калі што, на маім фоне можа час ад часу моя кошка гучаць. Яе, на жаль, зараз інстынкт любові прасынаецца. Бо вясна. Так, ну вось гэта асноўная моя частка майго горада, да. Значыць, тут у мяне ёсць як бы галоўны ўваход. Вось ён. З правой стороны у меня тут ферма тростника. Такая вот маленькая фермочка тростника. Тут у меня водосходик. Тут под водосходиком печора, оформленная абы як. Вось. Тут варштат для стварэння цукру з тростника. І далей калі ісці, то там ужо будзе, атрымліваецца, лесапілка. Значыць, калі ісці па левую старану ад галоўнага ўвахода, тут у мяне такое прыгожае як бы поле з кветкамі і дрэвамі. Вось. І таксама яшчэ садочак. А ў садочку знаходзяцца арбузік і вулей з пчолкамі. Тут все аграда, тут расце, як я яго называю, хмызняк. Можа быць, калі-небудзь ён і ў мяне, в прынцыпе, і дарасце да самага верху. Хаця я, честна кажучы, і не знаю, таму што свету ўжо больш за 3 гады, а хмызняк так і не вырас. Вось. Так, там далей яшчэ ёсць месцы. Ну, мы спачатку падымемся наверх. То бок тут ізноў ёсць 2 ўвахода, як бы, па правую сторону і па левую. Пойдзем па левую. Па левую сторону у мяне як бы знаходзіцца мой галоўны ўваход, мой дом. Я падпісаў свой востраў, я выжываю все-таки на востраве, як Асва. Вось. Тут у стылі хай-так аформлены ўваход у пячору мою асноўную, дзе я здабываю ресурсы. Ось. Аўтаматызацыя у нас трывае. Калі апусціцца, там много-много ўзроўняў будзе. Ну, вось. Тут яшчэ неяк аформлена, а там ужо абы як. Сталь, вось тут слізневы чанк ёсць. Так. Hello, слизень. Ой, як больно. Эй. Ну ладно. Не буду сегодня никого прибивать. Я сегодня добрый. А ты занадто жирный. Ты не пробежишься. Сюда. Ага. Так, ну ладно.
Тут у меня так само адыходы есть. Тут яшчэ адыходы в стороны розныя. Короче, у меня не остров, а целая подземная шахта. С невеличкой базой наверсе. Так. Ось. Значит, теперь поднимаемся сюда. Тут у меня головный уваход в мой дом. Это поведомления, які были написаны пару годов тому про моего братика и про меня, когда мы с ним сварились. Так, это мой огород, а это несанкционованная деятельность эндермена, який сюда принес песок. Тут песка не было, я его не ставил. Тут такое вот пужалка невеликая, арбузики, кавуны. Ладно, не хочу кавун брать. Так, и вот тут как раз таки уваход по правой стороне. Ось тут у меня уваход у ад, так званый портал у ад, оформленный в стиле ада. Вау, да. Так. Так, тут у меня так само адские блоки. И коли идти немножечко по правой стороне, то тут у меня, як бы это сказать, кавалочек ада у своим свете. А тут у меня лавамерка знаходится. Не помню, як я по-беларуску пераклалі ўжо. Хотя стоп, зараз досягненні. Так. Лавацух. Вось. Выбачаюся, просто заўсёды чую ад сяброў лавамерка і запамінаю як лавамерка. Лавацух, да. Наш лавацух, вось мой. Тут знаходится, да. Он у меня немножко глупенький, потому что, как вы бачите, он бы мог спокойно ходить по лаве и не мерзнуть, але он, тым не меньше, мерзнет, потому что стоит на земле. Ну, глупенький, что за его взять. Так, далей. Тут у меня вот как раз таки вот каля фермы тростника и ада, знаходится філіал ада на зямлі, знаходится цель, у якую з адлегласці можна, в принципе, попадать. Так, я вот тут час от часу бывае, калі мне скучно, я так становлюся и спрабую попасть. Цель. Так. Ну вот, я амаль попал. Не, ну что, попал немножко. Да. Вось. Тут у меня моя железнодорожная станция, да. Полновартостная, с двумя, как бы, путями. Одна частка отправляет меня узноў шахты, другая в мой домик жыхарский, где я живу, бывая с жыхарами и гандлюю з імі, перш за ўсё. Вось. А вось тут на дахе моего дома железнодорожного находится фар с розным лутом, ну и просто открывается пригожий вид на мой остров. Значит, зараз тут отбылась невеличкая такая накладочка, ну ничего. Так вот, об чым я. На дахе гэтага моего железнодорожного домика я могу глядеть за всем своим островом, да и просто заховывать некоторые речи, которые могут быть связаны с моей железной дорогой. По секреті скажу вам так. Ранее я планировал, что тут будут моды разные, окремя основного, звичайного Майнкрафта. Однак поздней
я нагуляўся ў асноўны Майнкрафт, так сказаць, звычайны ванільны, і да модаў мае рукі ўжо не дайшлі. Ну і таму куфар так і застаўся тут амаль пусты. Можа быць, у будучыні яго чым-небудзь запоўню. Так, цяпер спускаемся і можам, в прынцыпе, пракаціцца да майго доміка з жыхарамі. Так, тут у мяне цэлая армія жалезных галемаў, якія мяне ахоўваюць, і маіх жыхароў. Ну, адзін з іх я сам стварыў, а другія, атрымліваецца, ўжо заспаўніліся аўтаматычна. Тут у мяне, як я сказаў, лесапілачка, дзе я лес здабываю, варштаты. 1001. Так, ну это мой корабель, які, так сказать, оккупировала чурапаха. Ух ты. Ладно, чурапаха, мы тебе... Хотя, я вот не знаю, аккуратненько, коли вызволить. Давайте вызволим, наверное. Все-таки живёлы повинны быть на свободе. Так. Зараз тільки. Секундочку. Ага. Треба немножечко перезаховать. Ну вось. Тут у меня просто прыгожая узбярэжная частка вострава. А вось тут, калі ісці далей, то тут якраз таки і знаходзіцца той самы домик за маімі жыхарамі. Домик быў прыгожаны мной, створаны ад пачатка і до конца. Вось. Тут на ім некалькі ўзроўняў ёсць. Так, это першы ўзровень, а на другім таксама ёсць жыхары. Прычым, і тут я заспомніўся жалезны галем яшчэ адзін. Давайте, наверное, посплю я. Вось, і жыхары тут у мяне прасынаюцца, і я магу з імі гандляваць. Вось, удача 3, подводник, подводное дыханне 3. Поражение мертвяков и так далее. Тут так само жыхары ёсць. Вось, а там яшчэ ёсць моба-ферма унизу. Тут у іх агародзік, дзе яны могуць вырошчваць сабе ежу, да? Тут у мяне мангравыя зараслі. Вось. Чурпашки размножаются. Вось, кстати. Ну, вы не думаете, тут и было одно яйко, просто мне не пашанцавала, калі яны размножаліся, толькі одно яйко атрымаць. Вось. Ніхто іх не ламаў. Калі ісці далей, то тут атрымліваецца галоўная вуліца нашага горада. Вось. Тут вежа, таксама з жыхарамі. Вось. Ой. Доменная печ і жыхарыкі, якія тут таксама, з якімі можна гандляваць. Гэтыя жыхарыкі, кстати, двое самі сабе сюды заперлі, калі спалі. Ой, кто это там ударился? Ну это они просто тут, наверное, упали вот с этой.
я тут замігантлюю. Тут у мяне заспаўнілася пару зноў галемаў в нестандартных месцах. Тут их нерабочие столы. Одним словом, яны все счастливые. Так. Параўнанне ад жыхароў ад таго дома, вось гэтага, яны хаця бы могуць выйсці на вуліцу, тыя не могуць. Тут вось адзін з першых дамоў для жыхароў. Это адзін з першых маіх жыхароў, якіх я ажывіў з мярцвякоў. І тут таксама фермачка, дзе ён вырошчвае ежу для сабе і сваіх сяброў. Калі ісці вось сюды, то тут будзе, атрымліваецца, домик рыбака. І вось тут жыве рыбак, у якога можна купіць смажаных ласосей. Да. Ну, яшчэ один рыбак. Ладно, не будем им мешать. Вось. Тут ізноў мангравыя зараслі. Там у мяне бамбучок расце, каб прыгожа все было. Вось. Калі ісці сюды наверх, то в прынцыпе можна выйсці на яшчэ адзін дом і на одну з дзвюх цэнтральных як бы плошчаў. Вось. Тут такі калодзеж ёсць. Декаратыўна практычны. Это вось таксама адзін з першых маіх дамоў для жыхароў. Тут яны таксама вось жывуць. І тут таксама ёсць жыхар. Да. Не будем им мешать. Идем далей. Тут у мяне павінна была в идеале знаходзіцца моя, як бы это сказать, ферма жывёл, свинок там и курок. Ну, фактично я пакуль яе закінуў. Тут у мяне жывуць. Я их пакуль яшчэ актыўна не размнажаў. Мае вульі яшчэ адны. То бок ужо з дымком, іх можна спакойна ў любы момант збіраць. Да. Тут у мяне таксама фермы. А зверху знаходзіцца яшчэ адзін жыхар, які корміць вось гэтага жыхара. Вось. Які ў сваю чаргу, так сказаць, ужо корміць мяне бульбай. Да. У яго ёсць прыгожы выгляд. Спаць ён не хоча. Паверьце мне, спытаў я ў яго, ён не хоча спаць. Ну і тут у мяне ёсць, ну там крыша атрымліваецца. Ну, так просто туды, конечно, не дайсці. Да і не трэба. Так, стоп, я там закрыл. Да. Не хочется, каб жыхарыка знішчыла что-нибудь. Так, и тут есть вось спуск далей вниз. А есть яшчэ адыход у сторону Эндер-вострава, які я стварыў, і прыстані для карабелёў. Вось. На гэтым востраве ён, в прынцыпе, быў створаны чыста па фану, чыста для таго, каб хоць немножечко адлюстраваць вось гэты вось эндер-свет. Тут у меня хорусы ёсць штосьці падобнае на эндер-прыбудову. Вось. Ну, а ў цэнтры знаходзіцца натуральным чынам ось яйка эндер-дракона. Да.
Да. Гигантский у меня остров, однако же. Так, ну, это пристань, где можно на корабелях, так сказать, плавать. Яна яшчэ таксама не скончана. Але тым не менш, калі рухацца далей, вось сюды, то тут мне таксама не скончана яшчэ. Не скончаны востраў дадатковы, на якім я таксама хацеў пабудаваць дамы жыхароў і пару ферм. А яшчэ праход у, як я называю яго, мой аграпрамышлены комплекс. Аграпрамышлены комплекс, ён складаецца, атрымліваецца, ізноў з адной лесапілачкі, дзе я лес здабываю, і бамбук, маяка, вось, дзе рэгенерацыя і прыжкі, другую сілу. Вось, калі ісці сюды, то это атрымліваецца мои именно фермы, это уже именно мои фермы, дзе я здабываю асноўныя сельскагаспадарчыя ресурсы. Вось. А ўнізе у мяне знаходзіцца басейн. Але гэты басейн, гэта незвычайны басейн. Гэта мой басейн-акварыум, які цалкам абаронены ад розных дрэнных мобаў і цалкам асветлены. Вось. Тут у меня все упрыгожана, і, як вы бачыце, все закрыта шклом. Это вось абапорка, на якой яна все знаходзіцца, да, і рыбкі. Сталі рыба фугу поплыла. Тут у мяне невялічкая ферма ламінарыі. Ну, а гэта ўжо чыста дэкаратыўныя блокі. Так, немножко подышим. Вось. А ще час ад часу до мяне прыплываюць дельфіны, з якімі я таксама гуляюся. Вось. А вось гэтая пабудова, яна вельмі для мяне, ну, як бы важна. Тут, атрымліваецца, у мяне знаходзіцца моя ферма жалеза. Такая гигантская пабудова, яшчэ не до конца проросшая. Як яна называется? Ягодка гэта? Зіхатлівая, да, зіхатлівая ягодка. В ідэале она павінна вся вырасці і все пакрыць сабой, і павінна быць вельмі прыгожа. Сюды, значыць, падаюць галемы, і атрымліваецца, я атрымліваю з іх зліткі жалеза. Ну і мак як такі дадатковы прадукт. Странно. У ідэале яны павінны зараз падаць, но час ад часу бывае так, што яны не падаюць, і просто трэба паспаць, і тады яны пачынаюць падаць. Значыць, тут у мяне мой дадатковы ўзровень, я яшчэ не прыдумаў, што я сюды размяшчу. Калі у вас ёсць прапановы, што тут можна размясціць прикольнага, вы мне напішыце, я абавязкова падумаю і, можа быць, сапраўды размяшчу тое, што вы прапануеце. Вось. Тут яшчэ адзін мой ўзровень. Тут все абавязкова ў полублоках, таму што верхніх полублоках, для того, каб, атрымліваецца, не мог заспаўніцца галем тут. Так, паспробуем паспаць. Это нам паспяхова атрымалася заделать. И теперь, калі мы поднимемся вверх, то, в принципе, павінны заспаўніцца галем. Может быть, он заспавнился, я вот не знаю. Ну да, вот у меня тут зомби и жыхары, якія постоянно хвалюются, з якімі я могу, так сказать, так само яшчэ і гандляваць. А тут у меня яшчэ знаходзяцца мои жыхарыкі.
вось, з якімі я таксама гандлюю. Так, ось ахова ад выбухаў, трэцяя, ахова ад агню, моц 4, хуткая перезарядка, но это яшчэ не наладжаны, это яшчэ жыхар не наладжаны. Тут у меня бронники, а там лучники, якім я продаю палки, атрымліваю много-много эмеральдаў. Да? Угу. Так, і дзякуючы якраз такі вось всем гэтым спадарам, я атрымаў даволі такую магутную броню, на мой взгляд. Так, конечно, странно, что яны не ствараюць голема. Але ладно. Такое час ад часу бывае. Яны іх то ствараюць, то не ствараюць. Вось. Это значит моя моба-ферма. Моба-ферма, господи. Ферма железа такая у мяне. Во. Не. Все-таки яны не ствараюць голема, трэба будзе потом разобраться за чаго. Ці просто перазайсці ў гульню. Ну і вось гэта яшчэ одна частка майго бамбукавага леса, дзе все прыгожа. Атрымліваецца размеркавана, каб, па-першае, не спаўніліся зомбікі каля майго дома на маім востраве, да? А по-другое, ну, я лічу, што это прыгожа выглядае. Так, ну, давайте сделаем так. Відео і так, наверное, уже атрымалася даволі вялікім. Калі вам эта частка спадабаецца, першая, з маім знешнім светом, то я, в принципе, запишу и другую частку со своим внутренним. Со своими внутренними, отрывается, частками своего острова, там, где у меня есть и покой, где я отпочиваю, и покой, где я работаю, и с инструментами покоя. Но это, я думаю, я уже покажу вам у наступной частке. Вось. Дзякую вам за прагляд. В прынцыпе, патрабаваць ніякіх падабайкі ад вас не буду, таму што это чыста відео для таго, каб падзяліцца сваім светам. Тут нічога незвычайнага нет. Дзякую, але дзякую вам за прагляд. Да пабачэння.